Лукашэнкаўская агентура не спіць і дзеяць у замежжы, аднак пільнуюць справы і заходнія спецслужбы. У польскі суд трапіла справа беларускі, якую вінавацяць у супрацы з КДБ. Дар'я Астапенко перадавала інфармацыю пра дзейнасць, структуру і фінансаванне арганізацыяў, якія дапамагаюць беларускай апазіцыі, паведамляе польская пракуратура. А ўсё гэта спрыяла падрыву польскай знешняй палітыкі у супрацы з Беларуссю. Жанчына пад арыштам ад снежня. Вітаю ў аб'ектыве Сергей Падсасонны і далей выданне. Ад заробку да заробку, жыццё ў крэдыт і на пазыкі, рэаліі фінансавага жыцця беларусаў ды дэкларацыі дзяржавы пра рост заробкаў. Мы разумеем, што ў эканоміцы не хапае працоўных рук, таму растуць заробкі з хуткасцю каля 20% гадавых. А тым часам дадаліся новыя санкцыі еўразвязу. У спісе ажно 28 лукашэнкаўскіх сілавікоў і прапагандыстаў. Каб біць па тых, хто адказвае за рэпрэсіі, і каб даваць месаджы ўсім іншым. Дэкантроль. Са спазненнем у летніку загінула дзіцяці. Цяпер вядуцца правяранні па ўсёй краіне. Нет условий для создания безопасности для людей, для детей, и нет специалистов в этой области. Жыць ад заробку да заробку, ашчаджаць, браць крэдыты і пазыкі. І гэта датычыць паловы беларусаў. У статыстыку прывялі Нацбанк. І ўсё гэта на фоне таго, што дзяржава хваліцца і рапартуе акурат пра рост заробкаў. Адкуль жа атрымліваецца такі парадокс? Александр Дзегцяроў. Беларусы бяруць усё больш крэдытаў. Еўразійскі банк рэканструкцыі і развіцця сведчыць, што перадусім гаворка пра рост спажывецкага крэдытавання. З пачатку года попыт на яго павялічыўся больш чым на 15%, і тэндэнцыя відавочна працягнецца. Мы будем продолжать эту практику, и поручено правительству, думаю, до конца года мы рассмотрим и увеличим эти субсидии для вас, кредиты. Разам з тым, паводле апытання Нацбанку, больш чым палове беларусаў не стае грошай ад заробку да заробку, а новыя крэдыты патрэбныя ў тым ліку для таго, каб аддаць ранейшыя пазыкі. Як зазначае прадпрымальнік Александр Кныровіч, сёння для падтрымання мінімальных стандартаў жыцця на адну асобу ў Беларусі трэба 500 еўраў на месяц. Калі мы паглядзім на статыстыку Нацбанка, то ў сярэднім на адную гаспадарку у нас ёсць толькі 700 еўра ў месяц. Гэта азначае, што ў нас большасць насельніцтва не дацягвае да гэтага самага ўзроўня, што ў іх пытанне не як зберагчы гэтыя грошы, а дзе знайсці грошы на то, каб паесці. Афіцыйная статыстыка сведчыць, што заробкі ў краіне растуць. У чэрвені, паводле Белстату, у сярэднім беларусы атрымлівалі больш за 2200 рублёў. Але стварыць падушкі бяспекі атрымліваецца далёка не ва ўсіх. Паводле Нацбанку, амаль палова насельніцтва не ведае, колькі яна зможа пражыць на свае ашчаджэнні. Лукашенко сваёй сістэмай зрабіў такую спакусу, што людзі адмовіліся ад зберажэнняў. Таксама наступствы, як кажу, мэтанакіраванай барацьбы за тое, каб людзі больш і больш залежалі ад дзяржавы. Вось яны і залежаць. І тое, што яны баяцца потым нейкіх пераменаў. Толькі 16% апытаных беларусаў гатовыя шукаць падпрацоўку, каб палепшыць сваё фінансавае становішча. Астатнія ашчаджаюць ці пазычаюць грошы. Уся сістэма блякуе прадпрымальніцкі дух, блякуе незалежнасць чалавека, таму што ён думае, навошта мне там піва ёсць, там жатва ёсць, і навошта мне там старацца рабіць, каб што зрабіць, каб мне купіць там нейкую там джылі ўжо не 5гадовую, 2гадовую. Паводле апытання Нацбанку, у выпадку з'яўлення дадатковай крыніцы даходаў памерам 400 рублёў, толькі 6,5% беларусаў абяруць магчымасць інвеставаць грошы. Амаль палова будзе іх проста збіраць. За 30 лет кіравання Лукашэнкі мы дайшлі да таго, што расходы на ежу займаюць 40% у бюджэце звычайнага беларуса.
Ён не мысліць катэгорыямі, куды ему інвеставаць нейкія такія вольныя грошы. У яго няма такога досведу. Менавіта таму і адказваюць людзі такім чынам, што яны будуць проста збіраць гэтыя грошы і не болей за той. Амаль траціна беларусаў падчас апытання Нацбанку пагадзілася з дэпрэсіўным сцвярджэннем. Праз фінансавае становішча я ніколі не атрымаю ў жыцці таго, чаго хачу. Александр Дзегцяроў, Белсад. Яшчэ адна тэма, датычная да рэпрэсіяў і парушэнняў правоў чалавека, прапагандысты, пракуроры, суддзі, якія выносілі палітычна матываваныя пастановы, працаўнікі папраўчых установаў, губазіку. Еўрапейскі звяз дадаў у санкцыйны спіс яшчэ 28 грамадзянаў Беларусі. У гэтым спісе апынуліся начальнік губасігу Андрэй Ананенка і ягоныя намеснікі, генеральная дырэктарка Белта Ірына Акуловіч, галоўны рэдактар выдавецкага дому «Беларусь сегодня» Дмітрый Жук. Агулам еўрапейскія абмежавальныя захады ў дачыненні Беларусі распаўсюджваюцца на 261 фізічную і 37 юрыдычных асобаў. Гэтыя прапагандысты пастаянна вводзяць грамадскасць у зман наконт злачынстваў ды парушэнняў рэжыму Лукашэнкі ў дачыненні беларускага народу і прыгнёту рэжымам беларускага народу. Санкцыі, уведзеныя сёння супраць гэтых 28 чальцоў рэжыму, уключаюць забарону на паездкі ў краіны Еўразвязу, а таксама замарожванне іхных актываў, калі ў іх ёсць якія-небудзь актывы ў ЕЗ. Кампаніям і грамадзянам Еўразвязу забараняецца таксама весці з імі любы бізнес ці даваць ім фінансавыя рэсурсы. Першую чаргу санкцыі ўводзіліся на першыя асобы, зараз прыйшоў час і да Бедункевіча і іншых. Але вельмі важна менавіта дэманстраваць. Першае, фіксаваць факт таго, што ёсць злачынства, і гэта фактычна фіксаванне гэтага факту. Другое, гэта яны не змогуць прыязджаць, зразумела, хтосьці скажа, што і так не планавалі. Но калі ў кантэксце шырэйшым, калі мы бачым прапагандыстаў на вуліцах Варшавы ці Бруселя ці Рыму, нас жа гэта турбуе, мы супраць гэтага. Так вось тыя, хто трапіў у гэты спіс, яны ўжо не змогуць прыязджаць. Ну і гэта палітычныя месседжы таксама ўсёй сістэме, ўсяму рэжыму. Вельмі часта я чую такія словы: ну, слухайце, давайте там дамаўляцца, давайте сядзем за стол перамовы. Вы ведаеце нашу пазіцыю, она даволі прынцыповая і жорсткая, але вось у адрозненне ад тых, хто так кажа, каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення менавіта працуе на тое, каб было пра што гаварыць. А тым часам на мяжы Беларусі з еўразвязам сапраўдная драма. Чарга транспарту не толькі не змяншаецца, але і працягвае расці. А поўдні выезду з нашай краіны чакала больш за 2000 цяжкавікоў і 74 аўтобусы. На пасажырскіх аўтамабільных пунктах пропуску таксама фіксуюцца велізарныя чэргі. Паводле памежнага камітэту на выезд з Беларусі перад літоўскімі пераходамі Мядзінінкай-Каменны Лог і Шальчынінкай-Беніконі чакала амаль 300 легкавых аўтамабіляў і 16 аўтобусаў. Пры гэтым за гадзіну кантроль праходзіць меней за 10 аўтаў. На мяжы з Польшчаю у пункце пропуску Берасці-Тэрэспаль у чарзе стаяць ажно 400 легкавікоў і 60 аўтобусаў. Паводле інфармацыі з памежных чатаў, сярэдні час чакання заезду ў Польшчу аўтобусам складае крыху больш за 20 гадзінаў аўтам, 30 і болей гадзінаў. Падобныя тэрміны давядзецца вытрымаць у чарзе на літоўскім напрамку. Канферэнцыя дэмакратычных сілаў «Новая Беларусь» скончылася, але ейная рэха не сціхае. Ёсць пытанні і да іменавання сябе нацыянальнай лідаркай, і да таго, што Святлана Ціханаўская ёй застанецца на неакрэслены выразна тэрмін. Гэта вынікае з пастановы па выніках віленскай канферэнцыі, а яшчэ офіс абранай прэзідэнткі выклаў дакумент з назваю «Платформа 2025», што заклікае да аб'яднання дэмакратычных сілаў. Аднак еднасць не толькі далёкая, а і наўрад ці магчымая. Руслан Ігнатовіч.
Святлана Тихановская застанецца нацыянальнай лідаркай Беларусі да правядзення ў нашай краіне сумленных і дэмакратычных выбараў або да моманту, калі сама палітычная дзеячка не сыдзе ў адстаўку. Гэта вынікае з пратаколу канферэнцыі «Новая Беларусь», што прайшла 3-4 жніўня ў Вільні. Документ падпісалі офіс Тихановскай, аб'яднаны пераходны кабінет і координаційная рада. У демократических сил и не было другого варианта. Потому что то, как пройдут выборы, по крайней мере, глядя из сегодняшнего дня, ясно, что они будут недемократическими, что представители демократических сил, скорее всего, не смогут даже выдвинуть свою кандидатуру. Былы чалец аб'яднанага пераходнага кабінету Валерый Кабалеўскі падкрэслівае, што гэты пратакол не ёсць прызнаным дакументам для ўсяго дэмакратычнага руху, бо яго падпісалі толькі 3 структуры. Я не думаю, что у демократычным руху готовы пойти на то, как погодиться с такой формулой. Прынамсі, гэта дакладна патрабавала б абмеркавання таго, што это азначае. І дэмакратыя прадугледжвае тое, што мандат палітыкаў, кіраўнікоў, лідараў, ён перапацвярджаецца перыядычна. Вынік канферэнцыі «Платформа 2025». Гэты дакумент аб'ядноўвае частку дэмсілаў для агульнай барацьбы. Сярод тэмаў электаральная кампанія 2025 года. Гэта тыя рамкі, якія пакуль не прадугледжваюць нейкіх канкрэтных дзеянняў. Што гэта ўсё ж такі больш пра абмеркаванні, пра такую агульную негатыўную ацэнку да самой кампаніі, з чым цяжка не пагадзіцца. Мы все разумеем, што Лукашенко нелегітымны, і гэтыя выбары таксама незаконныя, ён не мае права на іх правядзенне, яны, канешне, будуць праведзеныя недэмакратычна. Апроч гэтага, дакумент месціць заклік да аб'яднання дэмакратычных сілаў, каб вызваліць з турмаў палітычных вязняў. Але пакуль адзінства нават сярод удзельнікаў канферэнцыі ў гэтым пытанні не назіраецца. Я б прызнаў легітымнасць у пэўным сэнсе таго, што адбываецца ў Беларусі. Я б абмяняў прысутнасць, напрыклад, еўрапейскіх паслоў у Беларусі, калі гэта дазваляе вызваляць палітычных вязняў у масавым парадку і рухаць сітуацыю ў Беларусі да больш спрыяльнай для дзейнасці грамадзянскай супольнасці. Я ставлю перед собой пытанне, а может ставлю перед усімі намі. Ці готовы мы адмовіцца ад дзейнасці? Ці готовы мы сказаць, все скончана, мы становимся на колени перед Лукашенком, просим прабачэння, прызнаем і прэзідэнту. Я, Павел Латушка, ніколі гэта не зраблю. Я буду працягваць змагацца. Паводле палітолага Дмітрыя Балкунца, дакумент «Платформа 2025» сведчыць аб тым, што ніякай стратэгіі ў каманды Святланы Тихановскай няма. Цалкам задавальняе Александра Лукашенко тая сітуацыя, якая склалася. Ён абраў Святлану Тихановскую у якасці свайго спарринг-партнёра на выбарах. Гэта было рашэнне Лукашенко. Ён прымаў рашэнне, што яна будзе ў спіске. Яго спецслужбы вывозілі з Тихановскай Літву. Я лічу, што тое, што яна робіць, гэта цалкам задавальняе Александра Лукашенко. Падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» у кабінеце адбыліся і гучныя прызначэнні. Новым кіраўніком сілавога блоку зрабіўся Вадзім Кабанчук. Замест Валерыя Кабалеўскага прадстаўніком у справе міжнароднай супрацы і еўрапейскай інтэграцыі зрабіўся Уладзімір Астапенка. А за стварэнне пашпарта «Новай Беларусі» адказны Марус Гудзялайцес. Руслан Ігнатовіч, Белсат. А цяпер горадня пасля цяжкой формы кішачнай інфекцыі у дваіх дзяцей адмовілі ныркі. Іх спачатку шпіталізавалі ў абласную інфекцыйную больніцу, а пасля перавезлі ў Менск, дзе падлучылі да спецыяльнага апарату. Прычынаю інфекцыі маглі стаць кавуны ці дыні, набытыя з рук у разрэзаным выглядзе. Паводле медыкаў, калі ў дзяцей развіваецца вострая кішачная інфекцыя ў цяжкой форме, таксіны выклікаюць паражэнне нырачных каналаў. Тады патрэбнае працяглае лячэнне, якое, на жаль, не заўсёды дае плён.
Здарылася трагедыя яшчэ ў ліпені, загінула дзіцяці і пачаліся кантролі ды правяранні пад прыцэлам дзіцячыя летнікі. І гэта тады, калі лета фактычна на сыходзе. Для пракуратуры Гомельшчыны гэта не перашкода, і яны ініцыявалі маніторынг установаў адпачынку дзяцей. Ніводная установа правярання не прайшла, але і працы не спыніла. Чаму, а самае істотнае, чаму правяранне не рабілі да трагедыі, Наста Печанькова. Працуюць у штатным рэжыме. Пасля трагедыі, што здарылася ў сярэдзіне ліпеня ў лагеры імені Марата Казеі пад Рэчыцаю, там надалей прымаюць дзяцей. Пры гэтым, паводле пракуратуры Гомельскай вобласці, летнік не адпавядае патрабаванням бяспекі. Пусть будет в лагере счастье и покой, а на грудь махнем рукой. Нагодой для правярання лагеру імя Марата Казея стаўся няшчасны выпадак. Ад падзення дрэва ў выніку непагадзі там загінуў падлетак. Яшчэ 7 дзяцей атрымалі раненні. Тады адміністрацыя лагеру запэўнівала, калі пачалася бура, увесь персанал зрэагаваў хутка, дакладна і зладжана. Але ў прокуратуры думаюць па-іншаму. Згодна з вывучанымі відэазапісамі, загінулае дзіця накіравалася ў спальны корпус не да найбліжэйшага галоўнага ўваходу, а да запаснога з тыльнага боку будынку, дзе на лесвіцы было смяротна траўмаванае. Гэтыя падзеі сведчылі пра фармальнае стаўленне адміністрацыі лагеру да правядзення інструктажаў, трэнаванняў у справе эвакуацыі і дзеянняў у надзвычайных сітуацыях. Хто ў такім выпадку павінен несці адказнасць за загінулага хлопчыка і траўмаваных дзяцей? Паводле прадстаўніка Белполу Владзіміра Жыгара, згодна з законам, вінаватымі ў гэтай сітуацыі могуць прызнаць адміністрацыю установы і спецыяліста ў справе аховы працы, дзейнасць якога, на думку эксперта, часцяком носіць фармальны характар. Каждый знает этого сотрудника, который отвечает за технику безопасности, он приносит эти журнальчики, он все там подписывается, и все это доводится так. Ну, вы же в курсе, ребята, о том, как это все работает. Все такие, да, конечно. Правяранне пракуратуры не прайшоў не толькі ўзорны лагер ад Беларуснафты, але і іншыя летнікі Гомельшчыны. Акрамя праблемаў з бяспеку выявілі санітарна-гігіенічныя парушэнні ды крадзеж харчоў. Аналагічны маніторынг прайшоў і на Градзеншчыне. Там інспектары знайшлі пратэрмінаваныя лекі ды інсектаў у харчблоках і выявілі адсутнасць гарачай вады. Паводле былога арганізатара летніку ў Беларусі, прычына такіх недасканаласцяў у недахопе датацыю на аздараўленне. Амаль заўсёды да пачатку летняга сезона такія установы аказваюцца непадрыхтаваныя, таму што там трэба рабіць нейкія даволі дарагія, напрыклад, рамонты, гэтак далей, імкнуцца зрабіць усё касметычна. У той жа час прыватнай ініцыятывы ўлады не падтрымліваюць. Гэтак на пачатку сезону дзіцячыя летнікі забаранілі арганізоўваць іпэшнікам, бо тыя, на думку чыноўнікаў, не здольныя гарантаваць бяспекі дзяцей. Аднак выпадак пад Рэчыцай паказвае, дзяржава таксама не здатная гэта зрабіць. Зараз звычайна за бяспеку, за тэхніку бяспекі ў такіх арганізацыях адказваюць адстаўныя сілавікі, якія у таких таксама сітуацыях не заўсёды былі, і самае галоўнае, не заўсёды могуць адэкватна іх ацэніць. Агулам сёлета ў дзіцячых лагерах аздаравілася больш за 400 000 школьнікаў. З іх 30 000 абралі вайсковыя-патрыятычныя летнікі. Там юнакі вучацца страляць, капаць акопы і любіць радзіму, згодна з ідэалогіяй рэжыму. Наста Печанькова, Белсат. Вочы свету скіраваныя на Блізкі ўсход, і ў паветры вісіць пытанне пра новую поўнамаштабную вайну. Неадкладна пакінуць тэрыторыю Лівану заклікала сваіх грамадзянаў урады ЗША і Вялікай Брытаніі, а напярэдадні групоўка Хезбула запусціла па тэрыторыі Ізраілю дзясяткі ракетаў у якасці помсты за забойства ў Іране лідара Хамасу Ісмаіла Ганіі. Іран ужо папярэдзіў авіякампаніі пра небяспеку знаходжання бліжэйшымі днямі ў паветранай прасторы краіны. Навіны замежжа ў нашым аглядзе.
Іран рыхтуецца атакаваць Ізраіль цягам найбліжэйшых сотняў, максімум 2. Пра гэта, паводле выдання Axios, дзяржаўны сакратар ЗША Энтоні Блінкен распавёў калегам з краінаў Вялікай сямёркі. ЗША разам з саюзнікамі паспрабуюць націснуць на Іран і ліванскую Хізбулу, каб дабіцца зніжэння ўзроўню эскалацыі. У выніку, калі перадухіліць атакі не ўдасца, ЗША маюць намер дапамагчы Ізраілю ў яе адбіцці. Прэм'ер-міністр Ізраілю ў сваю чаргу заявіў, што краіна пакідае за сабою права прэвентыўнага удару па вайсковых аб'ектах Ірану і групоўкі Хізбула ў Ліване. Раней улады Ірану анансавалі атаку на Ізраіль як помсту за ліквідацыю ў Тэгеране кіраўніка палестынскай групоўкі Хамас Ізмаіла Ганіі. Амерыканскія знішальнікі F-16 ва ўкраіне і выконваюць баявыя задачы. Атрыманне самалётаў пацвердзіў прэзідэнт Уладзімір Зеленскі. Украіна дамагалася перадачы ёй заходніх знішальнікаў з самага пачатку паўнамаштабнага расійскага ўварвання. Паводле выдання «Экономіст», у першай партыі Кіеў атрымаў 10 самалётаў. Да канца года саюзнікі мусяць перадаць яшчэ 20 летакоў. Падчас антымігранцкіх акцыяў пратэсту ў Вялікай Брытаніі паліцыя затрымала амаль 150 чалавек. У шэрагу гарадоў адбыліся сутычкі пратэстоўцаў з паліцыяй, прадстаўнікамі мусульманскіх дыяспараў і удзельнікамі прапалестынскіх акцыяў. У горадзе Родерем пратэстоўцы разграмілі ды падпалілі гатэль, у якім жылі мігранты. Выпадкі гвалту таксама адбыліся ў Болтане, Галлі і Белфасце. Акцыі пратэсту распачаліся пасля забойства 3 дзяцей у горадзе Саутпарт. Падазраваны 17-гадовы Аксель Мугуана Рудакабана. Ён нарадзіўся ў Кардыфе у сям'і выхадцаў з Руанды. Прэм'ер-міністрка Бангладешу Шейх Гасіна падала ў адстаўку, ды пакінула краіну ў выніку пратэстаў, што не сціхаюць у краіне з ліпеня. Апошнім распараджэннем цяпер ужо экс-прэм'еркі было адключэнне ва ўсёй краіне мабільнага інтэрнэту. Сёння група пратэстоўцаў захапіла ейную рэзідэнцыю ў Дацы. Камандуючы войскамі Уакер Уз-Заман пацвердзіў уцёкі Гасіны, ды заявіў аб фармаванні часовага ўраду. Ён таксама паабяцаў прыцягнуць да адказнасці ўсіх вінаватых у забойстве дэманстрантаў. Масавыя пратэсты ўспыхнулі ў Бангладэшы на фоне ўвядзення квоты на прыняццё на дзяржаўную працу для сем'яў ветэранаў вайны за незалежнасць. У выніку сутычак пратэстоўцаў з паліцыяй і войскамі загінулі сотні чалавек. Сусветныя фондавыя рынкі зрэагавалі абвалам каціровак на статыстыку аб росце беспрацоўя і магчымай рэцэсіі ў эканоміцы ЗША. Найбольш пацярпелі біржы азіяцка-тыхаакіянскага рэгіёну. Японскі індэкс Нікей страціў 10%. Гэта самае вялікае аднамомантавае падзенне за апошнія 27 гадоў. Індэксы Паўднёвай Карэі і Тайваню страцілі 9 і 8% адпаведна. Пасля імклівага абвалу на амаль 7% пунктаў прыпыніла гандляванне турэцкая фондавая біржа. Значна патанелі таксама асноўныя крыптавалюты. Александр Баразенко, Белсат. А цяпер алімпійскі Парыж і галоўныя навіны свету спорту. Кітай зноў вырваўся на першае месца ў агульнакамандным заліку алімпійскіх гульняў. На яго рахунку ажно 21 залаты медаль, а агулам у скарбонцы гэтыя краіны больш за 50 узнагародаў. У чарговы гульнявы дзень спартовага форуму каманда Украіны здолела заваяваць у лёгкаатлетычных дысцыплінах адразу 3 медалі, прычым адзін найвышэйшага гатунку. Золата ў скачках у вышыню здабыла Ярослава Магушых. Для гэтага ёй хапіла ўзяць планку, усталяваную на 2-метровай вышыні. Бронзавы медаль у гэтай жа дысцыпліне выгуляла яшчэ адна украінка Ірына Герашченка. У кіданні молата 3-е месца ўзяў Михайла Кохан. А вось Новак Джокавіч чарговы раз перапісаў гісторыю сусветнага тэнісу. Ён стаў алімпійскім чэмпіёнам Парыжу, адолеўшы ў 3-гадзінным фінале іспанца Карлоса Алькараса у 2 сетах. 37-гадовы Новак стаў новым узроставым гульцом, які заваяваў залаты медаль у тэнісе. На такіх спаборніцтвах перамога на Алімпіядзе дазволіла Джокавічу усталяваць яшчэ адзін рэкорд. Ён стаў першым тэнісістам у гісторыі, які выгуляў абсалютна ўсе буйныя турніры.